чатырохчыгуначных вакзалах вобласці з'явіліся кропкі доступа wi-fiай, як і удакладнілі ў прас-служе магілёўска аддзялення беларускай чыгункі, пакуль у тэставым рэжыме бясплатны інтэрнэт працуе на чыгуначных вакзалах магілёва,баруйска, асіпвічаў і рычава вай-fiай з'явіўся ў залах чаканні холах чыгуначных вакзалаў месцамі на пероне па словах спецыялістаў хуткасны доступ у інтэрнет забяспечваецца пры дапамозе чат 4G тэхналогій і аптычных каналаў сувязі на чыгунцы удакладняюць любы карыстальнік інтэрнетту зможа выйсці ў сеть на тэрыторыі названых вакзалаў паслуга гэта бясплатная аднак каб ёй скарыстацца трэба ўвесці пароль які прыйдзе на тэлефон пасля аўтаматычнай рэгістрацыі запуск паслуги wi-fi на ўсіх вакзалах беларускай чыгункі у эксплуатацыю плануюць з 25 ліпеня. Зараз вырашаецца пытанне, каб доступ да інтэрнэт-сеці з'явіўся яшчэ і на іншых буйных раённых станцыях. Паведамляюць спецыялісты беларускай чыгункі.